Беларуская народная казка. Сабака і воўк. Быў у аднаго гаспадара сабака. Шчыра служыў ён гаспадару, ды не агледзеўся, як пастарэў. Горш сталі бачыць яго вочы, і цяжэй яму стала вартаваць гаспадарава дабро. Тады скупая гаспадыня перастала карміць яго, а потым і зусім пачала з двара праганяць. Чым так жыць, думае сабака, лепш няхай мяне воўк з'есце. Надумаўся ён і пайшоў у лес шукаць ваўка. Ідзе ён лесам, а тут насустрач воўк бяжыць. «Куды, сабака, ідзеш?» – пытаецца воўк. «Да цябе». «Чаго?» «З'еш ты мяне, воўча». І расказаў ён ваўку пра сваю бяду. Бачыць воўк, што сабака надта худы, яшчэ зубы паломіць, і кажа: «Не, цяпер я цябе есці не буду. Трэба, каб ты трохі патлусцеў». «Як жа ж я патлусцею, – кажа сабака, – калі мяне гаспадыня зусім не корміць». «Нічога, мы зробім так, што яна цябе з ахвотаю будзе карміць». «Дзе там?» – пакруціў хвастом сабака. «Гаспадыня моя вельмі скупая». «Слухай ты мяне, – кажа воўк, – ідзі дадому і сядзі там на агародзе. Ад вячоркам, як пачне цямнець, я прыбягу і ухаплю лепшага гаспадаровага пацвінака. Ты наробіш брэху, пабяжыш за мною, і я табе аддам пацвінака. Гаспадар убачыць гэта і загадае гаспадыні добра карміць цябе. А праз месяц, як патлусцееш, прыходзь да мяне, тады я цябе з'ем». Сабака падумаў і згадзіўся. Ад вячоракам прыбег воўк, ухапіў пацвінака і павалок цераз агароды. Тут сабака як наробіць ляманту, як кінецца за ваўком. Пачуў гэта гаспадар, выскачыў з хаты, бачыць. Воўк пацвінака валачэ цераз агароды, а сабака яго даганяе, адбірае. «Туйга, туйга!» – закрычаў гаспадар на ўсю сілу. «Кусі яго, лыска!» Воўк тым часам кінуў пацвінака, а сам ходу ў лес. «Малайчына, лыска!» – пахваліў гаспадар сабаку. Прывёў на кухню і загадаў жонцы карміць яго. Жыве лыска прыпяваючы. А праз месяц зрабіўся такі тлусты, аж шэрсць блішчыць. І пра дагавор з ваўком забыўся. Вось аднойчы сабраліся ў гаспадара госці. П'юць, гуляюць, песні спяваюць. Нямала тут і лыску перапала, цэлую кучу касцей пад стол яму накідалі. Наеўся лыска, ды выйшаў на двор, у сваю будку. Глядзіць, аж у будцы воўк чакае яго. «Чаго ты тут?» – здзівіўся сабака. «Па цябе прыйшоў», – адказвае воўк. «Памятаеш наш дагавор з табою?» Спалохаўся сабака. Не хочацца яму на воўчыя зубы трапляць, вось ён і кажа: «Не еш ты мяне, воўк, я цябе за гэта добра пачастую, самую смачную ядою». «Адкуль жа ты возьмеш?» «У майго гаспадара госці, там пад сталом поўна касцей, нават з мясам, хадзем». «Баюся, яшчэ заб'юць мяне там». «Не бойся, не заб'юць», – угаворвае сабака. «Я цябе правяду так, што ніхто і не ўбачыць». Згадзіўся воўк і пайшоў за сабакам. Лыска пакінуў яго ў сенцах, сам убег у хату, махнуў хвастом і патушыў лучыну. «Цяпер бяжы пад стол», – паклікаў ён воўка. Воўк так і зрабіў. Сабака накарміў ваўка, нават віном напаіў. Сядзяць яны сабе пад сталом, ды зюкаюць паціху. А тым часам госці заспявалі вясёлыя песні. Воўк слухаў, ды кажа сабаку: «Мне таксама спяваць хочацца». «Маўчы лепш», – адказвае сабака. Воўк помаўчаў крыху, ды зноў за сваё. «Не вытрымаю», – кажа, – «аж язык свярбіць». Гэтак спяваць захацелася. І зацягнуў на ўсю хату басам: «Ау, ау». А сабака таксама не вытрымаў, ды давай падпяваць яму: «Гау, гау, цяу, цяу». Пачулі гэта госці, ухапілі хто качаргу, хто чапялу, набілі ваўка і выкінулі яго з хаты разам з сабакам. Ачухаўся воўк і кажа сабаку: «Ну і накарміў жа ты мяне, я табе не дарую гэтага». «Сам вінаваты», – кажа сабака, – «трэба было маўчаць». «Не», – не згаджаецца воўк, – «гэта ты вінаваты. Навошта ты завёў мяне ў хату?» Спрачаліся яны, спрачаліся, нарэшце воўк кажа: «Калі так, давай будзем ваяваць. Хто каго зваюе, той таго і з'есць. Збірай сваё войска і прыходзь да мяне ў лес». «Што ж», – кажа сабака, – «няхай будзе так». Назаўтра ўзяў ён барана, ката і пеўня сабе ў памочнікі ды пайшоў на вайну з ваўком.
А воўк запрасіў да сябе ў ваякі мядзведзя, дзіка і зайца. Сабраў ён сваё войска, выйшаў на ўскраек лесу і чакае. «Палезці, Міхайла, – кажа ён да мядзведзя, – на елку ды паглядзі, ці не ідзе сабака і з сваім войскам». Мядзведзь узлез на елку, прыглядзеўся і кажа: «Ідзе». «Ну дык злазь, – кліча воўк, – будзем ваяваць». «Не, не злезу», – адказвае мядзведзь. «Чаму? Страшна». «Што ж там за войска такое, што ты гэтак спужаўся?» – пытаецца воўк. «Такое войска, што я ніколі і не бачыў», – адказвае мядзведзь, калоцячыся. Адзін ваяка тоўсты і калматы з віламі ідзе, другі грозны, вусаты, ззаду піку нясе, трэці ў шапцы чырвонай і з шпорамі на нагах, шаблею махае. Першы ідзе, галавою трысе, ды ўсё крычыць: «Бэ, я ўсіх пакалю, на вілы пасаджу». Другі сярдзіта чмыша, па боках азіраецца і ўсё мармыча: «Мне іх давай». А трэці, ганарысты такі, крычыць: «Куды, куды ісці? Я адзін усіх паб'ю». Дзік пачуў гэта, ды хутчэй у мох па самыя вушы зашыўся. А воўк бачыць, што не паспее схавацца, стаў на заднія лапы і стаіць. «Хавайся за мяне, – кажа ён перапалоханаму зайцу, – яны падумаюць, што я пень, і абмінуць нас». Прыходзіць сабака і з сваім войскам. Бачыць, нідзе нікога няма. Тут якраз барану рогі засвярбелі. Глядзіць ён, побач нейкі пень стаіць. Разагнаўся баран, ды трах рагамі ў пень. У ваўка ад гэтага і галава раскалолася. Паваліўся ён дагары, ды ногі выцягнуў. Заяц выскачыў з-пад ваўка, але сабака згледзеў яго і адразу злавіў. Дзіку ў гэты час, як на бяду, села муха на вуха. Паварушыў ён вухам, каб сагнаць яе, а кот падумаў, што там мыш, кінуўся туды, ды давай мох разграбаць. Так і дзярэ дзіка вострымі кіпцюрамі. Цярпеў дзік, а потым усхапіўся ды наўцёкі. Певень напужаўся дзіка, залопаў крыламі, узляцеў на елку і нарабіў крыку: «Куды, куды?». Мядзведзь падумаў, што гэта самы грозны ваяка да яго дабіраецца, і залез з страху аж на верхні сук. Сук не вытрымаў, зламаўся, мядзведзь грукнуўся вобземлю і забіўся. З таго часу больш не сябруюць сабака з ваўком.